Выпусти мяне. Клара і Скареласка, проста адчыні. Я не магу гэтага зрабіць. Інфекцыя не павінна. Мой боже! Выпусти мяне адсюль! There was a boy, a very strange, enchanted boy. They said he wandered very far, very far, over land and sea. Упэўнены ў гэтым, капітан? Што ты маеш на ўвазе? Ды мы ж не ведаем, што за хрень там.